Міністерства культуры абвесціла вынікі конкурсу на эскізны праект памятніка ва ўрочышчы Курапаты. Пераможцам стаў аўтарскі калектыў, які складаецца са скульптараў Вольгі Нячая і Сергея Аганова ды архітэктараў Марыі Маркаўцовай і Вольгі Ярмолінай. У чацвер мае адбыцца паседжанне мастацкай рады ў пытаннях манументальнага і дэкаратыўнага мастацтва пры савеце міністраў, на якім будуць зацвярджаць праект. Конкурс эскізаў помніка на месцы масавых расстрэлаў у сталінскія часы Міністэрства культуры абвесціла летась у сакавіку. Сёлета ў чэрвені журы выбрала 3 варыянты эскізных праектаў памятнага знаку, раскрытыкаваных незалежнымі экспертамі. Абралі пераможцам адзін з іх ці нейкі іншы, невядома. На сайце Міністэрства культуры няма выявы праекту пераможцы. На абмеркаванне грамадскасці эскізы не выстаўляліся. Аўтары эскізу пераможцы Вольга Нячая і Сергей Аганаў стварылі таксама праект коннага помніку князю Гедыміну, які мае паўстаць на лета ў Лідзе. Незвычайны марафон адбыўся ў Гомлі. 12 гадзінаў у дворыку гомельскага нефармальнага кавалаторыю КПФПІС бесперапынна гучала фартэпіяна. У межах марафону фартэпіяна кожны ахвотны мог сыграць свае улюбёныя творы на инструменте, які размясцілі просто под открытым небом. Я много видела таких подобных мероприятий в Европе. Вот под открытым небом, когда люди играют, и это очень здорово. Это такие впечатления незабываемые, которые у тебя поднимают на какой-то другой уровень. И я думаю, что это очень здорово, что в нашем городе тоже такое происходит. Все, даже очень много сегодня прохожие просились. Дети 4-летние 2 пальцами играли. Все, кто хочет, может принять. Конечно, есть какой-то костяк, опора наша, которая заполняет паузы, страхует нас, чтобы не прерывался. Марафон же есть марафон. Земфіры да Бетховена, ад джазу да блюзу, класічныя творы і ўласныя кампазіцыі выканаўцаў. Гукі фартэпіяна прыцягвалі выпадковых мінакоў. Я шла мимо, услышала звук прекрасной музыки, зашла сюда и не смогла больше отсюда выйти. Я буду сидеть, я не знаю, насколько у меня хватит сил, и мне очень нравится. Это просто настолько раскрывает всю глубину души, воодушевляет, вдохновляет, и мне кажется, что каждому человеку вот этого не хватает, чего-то такого вот искреннего, настоящего. Это здорово, это очень здорово. Досвед арт-актыўнасцяў з фартэпіяна у КПФПІСаўцаў ужо ёсць. Летась цягам некалькіх месяцаў яны збіралі ды рэстаўравалі інструменты. А пасля зладзілі адмысловы выступ, калі музыкі гралі на 12 фартэпіяна адначасова. Музычныя ж марафоны арганізатары хочуць зрабіць традыцыйнымі. Вступайте в ряды свободы, к монолитам не ходите. Бандиты наши друзья. Сейчас. Выстава коміксаў, серыялаў, настольных ды кампутарных гульняў, фантастыкі ды анімэ. І вядома ж касплей, гульні з перапрананнем у абраных персонажаў. У Віцебску другі раз адбыўся фестываль індустрыі забаваў «Рудыкон». В прошлом году мы проводились в арт-плац ЮЗЭП. В этом году решили перебраться на улицу, попробовать новый формат. И пока не уверены, прогадали мы или нет. У нас задействована не только Беларусь, у нас задействована еще и Россия. И еще даже Украина. Мы из Витебска, интернет-магазин настольных игр Magic Day. В этот раз мы на фестивале представляем свою продукцию и проводим небольшую игротеку. Толькі тут, на тэрыторыі парку Мазурына, можна было сустрэць адразу 2 спайдерменаў, сфотаграфавацца з героем камп'ютарнай гульні або фантастычнага фільму ды пагаварыць са сталкером. Вот представитель группировки «Бандиты», я представитель группировки «Свобода». То есть все по канону самой игры, либо книг «Сталкер», начиная от фильма Тарковского одноименного, либо книг Стругацких братьев «Пикник на обочине». За основу фесту «Рудыкон» арганізатары ўзялі фармат вядомай серыі амерыканскіх шоу «Комік-кон». Унікальнай ёсць лакалізацыя імпрэзы, бо звычайна фэсты капслею праводзяцца ў Менску. Сёлетняю цікавосткаю стала тое, што фэст расцягнуўся ажно на 2 дні, насычаныя конкурснымі і забаўляльнымі праграмамі. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.